Dear friends, before reading in Belarusian my yearly Freedom Day message to the people of Belarus, I would like to welcome the friends of Belarus who have come to celebrate with us this wonderful day when our people proclaimed on March 25th, 1918, after more than one century of oppression, the independence of their land. I thank you for being here and hope that you will enjoy our celebration. I have not translated my Belarusian message, but I will give you a very short summary of it. 105 years ago, after March 25, 1918, our independence continued to be threatened by our eastern neighbors. Thus, we must express again and again our goal to be free and independent on our land. We are a developed European nation who is perfectly able to choose ourselves our fate. I ask every Belarusian to attract the attention of the world on Belarus, and given the aggressor status which the dictator Lukashenko and his eastern allies have caused to be associated with our land, I ask every Belarusian to make it known that Lukashenko does not represent our people, who have always opposed the war. Each and every one of us must help Ukraine to achieve their goal to live free in independent Ukraine. So I'm sorry for those who will have to listen to a long speech in Belarusian. Окей. Мае дарагія суродзічы, як заўсёды, хачу ад душы прывітаць вас ад Рады БНР і ад сябе асабіста з нашым вялікім нацыянальным святам, якім мы кожны год адзначаем абвешчанне незалежнасці нашай бацькаўшчыны. Колькі часу прайшло і колькі падзеяў мы перажылі ад таго часу, калі Рада першага усебеларускага кангрэсу, выбраная амаль 9 000 дэлегатаў з усяе Беларусі, абвесціла на сваім сходзе наступнае. Год таму назад народы Беларусі разам з народамі Расіі скінулі ярмо расійскага царызму, які найцяжэй прыціснуў быў Беларусь. Не пытаючыся народу, ён кінуў наш край у пажар вайны, якая чыста зруйнавала гарады і вёскі беларускія. Цяпер мы, Рада Беларускай Народнай Рэспублікі, скідаем з роднага краю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці, якое гвалтам накінулі расійскія цары на наш вольны і незалежны край. Ад гэтага часу Беларуская Народная Рэспубліка абвяшчаецца незалежнаю вольнаю дзяржавай. Самі народы Беларусі у асобе устаноўчага сойму пастановяць аб будучых дзяржаўных звязях Беларусі. Абвяшчаючы аб незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, Рада яе пакладае свае надзеі на тое, што ўсе любячыя волю народы дапамогуць беларускаму народу у поўнай меры здзейсніць яго палітычна-дзяржаўны ідэал. Гэта былі словы, цытата з трэцяй установы граматы, якою была абвешчаная незалежнасць Беларусі 25 сакавіка 1918 году. Дарагія суродзічы, дзеля прысутнасці 105 год пазней на нашай усходняй межы таго самага крывавага ворага, які дасюль не пазбыўся сваіх імперскіх намераў, мы сёння яшчэ раз абвяшчаем свету, што мэтай нашага народу дасюль ёсць змагацца ўсімі даступнымі нам сіламі, каб абараніць наш вольны і незалежны край ад цяперашняга самазванца і ад ягоных расійскіх патронаў, якія яшчэ ўсё пагражаюць зноў паняволіць наш народ. Мы маем ледзь не стагоддзя дасведчання ўжо не як тутэйшыя рабы імперыі зла, а як адукаваны, разумны, развіты народ, які здольны даць сабе рады ў вольным свеце. Ад нас залежыць наша будучыня, ад кожнага і кожнай з нас. Хацела б, каб кожны з нас задумаўся, што асабіста ён ці яна можа зрабіць, каб прыцягнуць увагу вольнага свету на Беларусь. У цяперашні час гэта надзвычай важна, з улікам таго, якую ганьбу наклікаў на Беларусь дыктатар Лукашэнка сваім саўдзелам у расійскай агрэсіі супраць Украіны. Пакуль свет захапляецца адвагай украінцаў і абураецца злачынствамі Пуціна і расійскай арміі, беларусы павінны як наймацней словам і справай дэманстраваць свету, што яны на баку сілаў добра і што Лукашэнка не прадстаўляе наш народ. Не дай Бог, каб нехта прыдумаў аддаць Беларусь крываваму тырану узамен за мір ва Украіне. Цяперашні час шмат у чым лёсавызначальны як для Украіны, так і для ўсяго свету, і для Беларусі. Але разам мы не дамо ворагу разбіць нашу еднасць. Разам мы перанясём усе выпрабаванні і асягнем нашу мэту: жыць на сваёй роднай зямлі, у сваёй і незалежнай дзяржаве, дзе мы самі будзем вырашаць аб будучых дзяржаўных связях Беларусі. Дык памажы нам, Божа. Жыве Беларусь! Жыве!